беларускага нешта вельмі мала ў Мінску. І мы карыстаемся любой магчымасцю, каб прытуліцца да супольнасці беларускай. Новы год і каляды – гэта якраз такая магчымасць. І пабачыць тут многа дзетак і патанчыць у карагодзе з казой. Калісьці адзін класік пісаў, што я нарадзіўся тут, а другі класік напісаў, я памру тут. Калі мы тут будзем паміраць, дык трэба ж нешта пасля сябе пакінуць. Вот нашы дзеці пасля нас будуць протягивать тут жить, працевать. Приятно, что все в таком национальном стиле, вот на родной мове. Вот, это не часто встретишь. Щиро кажучи, мой муж абсолютно беларускамоўны, такі заўзяты, вельмі моцны нацыяналіст, не пабуся гэтага слова. І нам ён все гэта, так сказаць, прывіл, і у нас па іншаму пытанню нам гэта не стаіць. Беларусы, беларускамоўны. Гэта аксіома. Мы ходзім у беларускамоўны сад. Вот, і поэтому решили пойти сюда тоже. Потребно свое, конечно же, чтобы детки бачили, что есть она белорусская, соправдная. Я думаю, что сейчас самое время, когда дети впитывают как губка знания, в том числе языки, поэтому это очень важно, чтобы они хотя бы не обязательно разговаривали, но просто слышали в окружении своих близких родную мову. Мы разом. Ёлочка. Галинка. Соленая Галинка. Она ест салики, бантики, лихтарики. Лихтарики. За тот день Регина. Подарок. Мои соседка Тина. Разобрал. Пингвина. Нет, у налога только снег. Я жадаю всем деткам здоровья, на лепшага жыцця. Каб беларусаў было больш і каб яны ў новым годзе сябе адчулі беларусамі і далучыліся да тых, хто ўжо сябе адчувае беларусамі. Каб ён сапраўды быў новым, разумееце, каб нешта змянілася хаця б. Асабістага шчасця, сямейнага асабістага шчасця. І каб яны трошачкі змагаліся за свой дабрабыт.